15 гадоў таму ў Менску на станцыі метро Кастрычніцкая 11 красавіка адбыўся выбух. Пацярпелі 204 чалавекі. 15 чалавек загінулі. Праз 2 гадзіны пасля здарэння Лукашенка спусціўся на месца трагедыі ў метро разам з 6гадовым сынам Мікалаем. У ноч з 12 на 13 красавіка затрымалі 2 падазраваных: 25гадовых Уладзіслава Кавалёва і Дмітрыя Канавалава. На наступны дзень пасля тэракту 12 красавіка тагачасны намеснік генпракурора Андрэй Швед паведаміў СМІ пра падазраваных у арганізацыі выбуху ў метро. Нами задержано по подозрению в совершении этого преступления 5 человек. В отношении 2 избрана мера пресечения в виде заключения под стражу. Это непосредственный исполнитель террористического акта и одно лицо, которое оказывало ему содействие. 13 красавіка Лукашенка паведаміў пра раскрыццё тэракту і затрыманне выканаўцаў. Уже на першых паседжаннях Улад Кавалёў заявіў, што паказанні падчас папярэдняга следства даваў пад прымусам і быў вымушаны агаварыць Канавалава. Сваю віну Кавалёў на судзе адмаўляў. Дмітрый Канавалаў ад паказанняў падчас працэсу адмовіўся. Вярхоўны суд Беларусі прызнаў іх вінаватымі і прыгаварыў да вышэйшай меры пакарання. Іх расстралялі. Обвинение против него все сфабриковано. Некаторыя з пацярпелых ад тэракту адкрыта выступалі ў падтрымку абвінавачаных і ўказвалі на недахопы следства і судовага разбору. Суд пастанавіў знішчыць доказы, якія фігуравалі ў справе.